Сябры мае, каб пачаць нашы падарожжы ў Падарожск, трэба вярнуцца хіба што гадоў на 50 назад і пачаць падарожжу ў Падарожск менавіта з Поразава, з таго мястэчка, дзе я нарадзіўся. Я рос у каталіцкай сям'і і практычна абавязкам кожнай маці было дзіця падрыхтаваць да першай споведзі, першая споведзь, і потым вот, што называецца, ў агульную каталіцкую сусветную сям'ю. І вось там мама со мной вучыла всякие катэхізмы, дзесяцёра Божого прыказання, і потым паўстае пытанне, куды ехаць? У Поразаве быў касцёл, але ксяндза не было. Значыцца, быў ксёндз у Ваўкавыску, ксёндз Казімір, але быў надта злосны. Быў ксёндз у Россі, таксама не надта, старэнькі такі быў. І быў ксёндз у Ружанах, Міхал Варанецкі, якога я асабіста ведаў. Вось, ксёндз, які адседзеў свае, колькі 7 ці 8 год у Джасказгане на медных рудніках, і ўсе казалі, што надта добры лагодны ксёндз. І да яго, так сказать, усе паразаўцы-каталікі вазілі дзяцей на першую споведь. Дарога да Ружан ішла цераз Падарожск. І зранку, значыцца, вось, калі ўжо ўсё было, трэба было ехаць у нядзелю перад Велікаднем. Маці моя, значыцца, пакідала ўсю гаспадарку, там курэй, свіней, карову на бацьку. Мы зранку садавіліся ў гэты аўтобус, который ехаў з Поразава ў Падарожск, і пачыналася такое наше падарожжа. Праязджалі рэку Рось. Рака Рось, такая рака, якая пачынаецца каля Поразава, яна калісьці была, як расказвалі старыя, умоўнаю мяжою, якая дзеліла Вялікае княства Літоўскае і каралеўства Польскае. Мы нейкім чынам заставаліся ў польскім каралеўстве. Вось, пераязджалі раку Рось, ехалі далей. З левага боку у нас, значыцца, аэрадром, які быў мясцовы, з правага боку МТС, далей вёска Хрышчонавічы, дзе нарадзілася і жыла будучая алімпійская чэмпіёнка, яе звалі Яня Карольчык. Вось, потым з правага боку вайсковая нейкая частка, па-мому, это былі ракетчыкі. І ехалася далей праз такія нецікавыя бедныя вёскі, кшталту, значыцца, па-мому, Лескі, кшталту Новасады. Ехалася, значыцца, даязджалася да Дашкавіч. Вось, у Дашкавічах вечна пару гадоў чарнеў нейкі сталярны цэх, які згарэў, падымалася на горку, а за горкай, за Дашкавічамі, пачыналася зусім іншая атмасфера. І мы за гэтай дашкавіцкай горкаю траплялі зусім у іншы свет. Ехалі, там лес, не лес, нейкія вёскі, і раптам з левага боку пачыналіся Краскі, такая вёска, як вы ведаеце, так? У Красках калісьці, і да гэтых пор стаіць палац, у тым палацы жыў такі наш, як это кажуць па-расейску, памешчык, пан Сегень, наколькі я памятаю, так это было. І ён сабе збудаваў такі прыгожы палац, і там была круглая такая башанка, у гэтай башанцы ён сидзеў і казаў, што там думаць вельмі добра было, так? І вось гэтыя Краскі, так? Як едзеш, то звяртаеш увагу. Першае ўражанне, я ўспамінаю свае дзяціннае гэтае ўражанне, што там, па-моему, калі ўезду дзесьці ў гэты палацовы парк, так, стаяў такі агромны вялікі камень, і ў камень быў біты сталёвы крыж з круцыфіксам, так? І гэта было вельмі незвыкла, так? Зусім пачыналася нейкае іншае. Там бедныя вёскі, это Дашкавіч, это спалена, это ўсё роўна, а тут нешта такое, якое патыхала старажытнасцю, так? І потым едзеш з гэтых Красак далей, і раптам ты ўязджаеш у Падарожск. І што страшэнна ўразвала ў Падарожск, вы можете ўязджаць у Падарожск з боку, напрыклад, Забаліна чи Ізабеліна, Ваўкавыска, так? Можете ўязджаць з боку Ружан, але няма такой прыгожай дарогі, якая ёсць з уезду з Поразава, так? Пачынаецца такая класічная, прыгожая, чырвона-цаглянавая паркавая тут сцяна, якая агароджвае парк, так? І ты едзеш і думаеш, што ж там такое? І углядаешься ў это акно, а за гэтай сцяной, за гэтым парканом, так, это нават не агароджа, это сапраўды паркан, за гэтым парканом нейкія дрэвы растуць, так, і віднеецца прыгожы панскі палацык. Тады ён яшчэ прыгожа выглядаў, там, наколькі я разумею, было паштовае аддзеленне, так? Едзеш, заварочваеш управа, улева дакладна, і праязджаеш мост,
так, праз Зельвянку. Это вороты прыгожыя, якія ведуць да палаца. Прыязджаеш мост праз Зельвянку. І я дакладна памятаю, што з правага боку яшчэ стаяў драўляны млын. І было агромнае такое кола, так, якое уже не круцілася. Млын быў непрыдатны. Ты заезжаешь наверх, заезжаешь до автостанции, до этой Подорожской, злазишь и чекаешь автобуса з Ваўкавыска, які завезе тебе у Ружану. Автобуса з Ваўкавыска у Ружану трэба было чакаць дастаткова доўга. Так, ну і ехаў я заўсёды не адзін, мама была, потым яшчэ нейкія такія людзі ехалі са мной. Это Стас Сымонов, яшчэ нехта, Ваня Рышэч. Ну, усе стараліся завесці перад Велікаднем дзяцей на эту споведь велікодную, на першую споведь, так? Што сябе ўяўляў тады Падарожск? Гэта было дастаткова цікавае, агромнае, вялікае мястэчка, у якім бы была, по-моему, сталовая, было некалькі такіх нармальных крамаў, так. Вось гэта было, ці тут царква, ці касцёл, я до гэтых пор не мог зразумець, таму што яна была, по-моему, адчыненая, некая сакральная пабудова стаяла, наколькі я памятаю потым, там воевалі вечна то каталікі, то праваслаўныя зае, і это было то касцёлам Святой Альжбеты, то царквою. Ну нечым яно было, але тады, калі я прыязджаў па Падарожскі, яно было зачыненае, так. Яна, эта будыніна была зачыненая, і толькі, у сэнсе, не працавала як сакральная будова, нешта там захоўвалася. Быў кніжны магазин. Я вам хочу сказаць, што сапраўды ў Падарожску быў вельмі кніжны магазин, добры. І калі я ўжо потым, калі ўжо быў студэнтам, таксама ездзіў да споведзі, мы заўсёды заходзілі ў гэты магазин і куплялі нейкія хорошыя кнігі. Ну, я не ведаю, можа, у Падарожску нікому кнігі нармальныя не былі патрэбныя. Але я там купіў, напрыклад, Зенона Касідоўскага «Аповесці евангелістаў». Вельмі класная, хорошая кніжка, якая была выдана ў Маскве. Вось. Ну, чакалі мы гэтага аўтобусу, ну і потым выязджалі з гэтага Падарожска. Памятаю, наколькі, яшчэ на маёй памяці было, што калі едзеш з Падарожска на Ружаны, то там з левага боку за Падарожскам былі нейкія магілы. Нехта расказваў, што гэта былі нямецкія магілы нямецкіх жаўнераў, якія загінулі падчас Другой сусветнай вайны, і практычна іх там потым, по-моему, нямецкі Чырвоны крыж прыехаў і перапахаваў ці забраў на радзіму. Сам Падарожск, кажу, от з гэтым палацам, з гэтай рэчкай, так, з гэтым колам млыновым, так, ну, пакідаў некае такое незабыўнае ўражанне. І от кажу, што да гэтых пор я памятаю. Ехалася ў Ружаны, потым вярталася зноў з Ружаны назад у Падарожск. Што мне расказвала пра Падарожск моя мама? Я вам спачатку зачытаю, хутчэй за ўсё, урывак з майго рамана, які называецца «Маланабзейкаўскія гістарычныя хронікі», а потым я вам раскажу на самой справе, як гэта історыя з Падарожскам адбывалася.